Шановныя гледачы, наша знаёмства з халоднай сінагогай падыходзіць да свайго заканчэння. Нам засталося разабраць толькі роспісы купала, зробленыя легендарным слуцкім мастаком Хаймам Сігалам у 1740 годзе. Дзякуючы менавіта гэтым роспісам сінагога атрымала сусветную вядомасць і славу. І менавіта гэтыя роспісы былі занатаваныя значна лепш за астатнія элементы халоднай сінагогі. Дык давайце пазнаёмімся з імі бліжэй. На жаль, нам невядома, што паслужыла нагодай для рэканструкцыі сінагогі ў 1730-х гадах, але будынак тады быў радыкальна перабудаваны. Арыгінальным захаваўся толькі асноўны аб'ём і бакавыя галерэі. Уваходная група і дах з унутраным купалам былі зробленыя нанова. Цяпер новы купал патрабаваў мастацкага аздаблення, якое б адпавядала насценным роспісам старой сінагогі. Праца гэтая была выкананая Хаймам Сігалам, мастаком з Слуцка, які распісаў не адну сінагогу ў нашых краях. Дзякуючы аўтарскаму картушу на заходнім баку купала мы ведаем прыкладны год, калі былі зробленыя малюнкі 1740. Падрабязней пра гэта мы распавядзем далей. Сам купал уяўляў сабой усечаную 8-баковую піраміду. 4 больш шырокія бакі па старанах свету і 4 больш вузкія паміж імі. Пастаўленая на квадратную залу, падобная канструкцыя патрабавала трохкутных пераходаў, каб прыгожа схаваць пераход ад квадрата да васьмігранніка. Гэтыя трохкутнікі таксама атрымалі дэкаратыўнае аздабленне. Паводле ўспамінаў Лісіцкага, акрамя арнаменту на трохкутніках былі намаляваныя наступныя істоты: велізарны бык на паўночным захадзе, горная каза на паўночным усходзе, левіятан на паўднёвым усходзе і слон з паланкінам на паўднёвым захадзе. З гэтых малюнкаў да нашых дзён захавалася, на жаль, толькі адна выява – паўночна-заходняя. Наогул фотаздымкі захавалі большую частку роспісаў купала, а недастаючыя фрагменты нам вядомыя з поўнай разгорткі, занатаванай у 1920-х гадах невядомым мастаком. Усіх гэтых матэрыялаў дастаткова, каб атрымаць агульнае ўяўленне пра кампазіцыю, але, на жаль, недастаткова, каб зрабіць поўную рэканструкцыю. Падчас стварэння кампазіцыі Хайм Сігал кіраваўся агульнымі традыцыямі ў аздабленні сінагог і таксама рознымі кабалістычнымі матывамі і алегорыямі. Вялікая колькасць дробных элементаў дае бясконцае поле для даследавання кожнага сюжэту паасобку, для пошукаў сувязей і адсылак да традыцыйных габрэйскіх тэкстаў і вобразаў. Асноўная кампазіцыя прадстаўляе алегарычную мадэль сусвету адпаведна габрэйскай традыцыі і выглядае наступным чынам. Зверху знаходзіцца арол, алегарычны вобраз Бога, які знаходзіцца панад усім. Ніжэй змяшчаецца колас узор'ю, задыякальныя малюнкі з прывязкай да месяцаў габрэйскага календара. Яны адлюстроўваюць анёлаў, праз якіх Бог кіруе сусветам. Пад узор'ямі ідзе шырокі пас арнаментаў, якія сімвалізуюць завесу, што падзяляе наш матэрыяльны свет ад духоўнага. І ў самым нізе змяшчаюцца ўжо знаёмыя чалавеку сюжэты з звычайнага жыцця, якія, аднак, маюць свой глыбокі сэнс у габрэйскай традыцыі. Уся гэтая кампазіцыя ёсць адлюстраваннем з места 104-га псалма з кнігі Тэйлім. Гэты псалом быў напісаны царом Давідам як песню удзячнасці Богу за гармонію, веліч і прыгажосць створанага ім сусвету. Цяпер, калі мы атрымалі першае ўражанне, паспрабуем разабраць усе даступныя нам выявы дэтальна. Перад тым, як пачаць разглядаць сам купал, трэба звярнуць увагу таксама і на тэксты пад ім. Гэтыя тэксты ідуць у самым падножжы купала і ствараюць візуальную мяжу паміж старымі і новымі роспісамі. У выніку перабудовы паміж сцяной і купалам утварыўся двухслойны фрыз. Ніжні фрыз захаваўся ад старай сінагогі, а новы быў створаны адначасова з купалам. І калі ніжні фрыз змяшчаў тэксты малітваў дзеля іх выкарыстання за адсутнасцю ўласных кніг, то верхні фрыз нясе зусім іншы змест. Як і ніжні, верхні фрыз дайшоў да нас толькі фрагментамі. Добра захавалася толькі заходняя яго частка. З фотаздымкаў мы маем таксама канцоўку паўночнага ўчастку і фрагментарныя кавалкі паўднёвага. З тых тэкстаў, што захаваліся, добра бачна, што аўтар пераследаваў значна больш высокую мэту, чым яго папярэднік. Для фрызы ён набраў тэксты з розных традыцыйных крыніц, каб завастрыць увагу на асноўных прынцыпах светапогляду і маралі габрэйскай традыцыі. Пачнем з паўночнага фрагменту. Канцоўка тэкста, які нам бачны, ёсць вольнай перадачай, верагодна па памяці, фрагмента з рэдкіх рэдакцый кнігі Зогар,
зяння кабалістычнага каментара на Тору. У стандартных рэдакцыях гэтага тэксту няма. Захаваліся толькі абрыўкі яго ў падзеле Ваікра 40а на тыдневы раздзел Шміні. Тэкст напісаны на арамейскай мове і гучыць наступным чынам. Будзе яму ад Бога Вышняга, хто даў запавет, няма ў яго долі ў будучым свеце і зрабіў ён сваей душы пагібель. Далей за кадрам павінен быў змяшчацца пачатак гэтай фразы. Той, хто п'е ў сінагозе крэпкае віно, будзе яму ад Бога Вышняга і так далей. Гэтая цытата была вельмі распаўсюджанай у раннім хасідызме і барацьбе супраць яго. Яна з'яўляецца схаваным адказам на дыскусію, чаму, калі піць мацнёнае віно так дрэнна, то няма забароны на гэта ў самой Торы. Зогар і яго каментатары намякаюць, што ў мінулыя праведныя часы габрэям нават і не прыйшло б у галаву піць падмарожанае віно, калі з віна вымаражвалі ваду і тым самым павышалі градус напоя. Верагодна, увесь паўночны фрыз быў прысвечаны тэме духоўнай шкоды ад п'янства і вартасці цвярозага і здаровага ладу жыцця. Далей Сігал пераходзіць да іншай заўжды актуальнай тэмы недапушчальнасці плётак і абгавораў. Увесь заходні фрагмент фрыза ёсць кампіляцыя цытат з класічных каментараў і арыгінальным тэкстаў Танаха на тэму зласлоўя. Добра чалавеку ашчаджаць свае словы, каб не згубіць сваю душу і свой дух, даследаваць свае ўчынкі, пакуль ён яшчэ поўны моцы і сілы, бо творца во распавядае чалавеку яго гутарку, яго мову і яго вусны, асцерагацца, каб не засмярдзеў яго араматны алей. Хто той чалавек, што прагне жыцця і гэтак далей. Першая частка фрыза заснаваная на ўрыўку з Тегілім 112.5. Добра чалавеку ашчаджаць свае словы ў судзе. Хайм Сігал прыводзіць яе ў якасці парады, каб чалавек не кідаўся словамі і думаў над тым, што кажа, каб не нарабіць сваімі словамі бяды, каб не ачарніць і не зневажыць іншых людзей. Далей прыводзіцца перафраза на цытату з прарока Амоса 4.13. Бо вось ён утварае горы і стварае вецер і распавядае чалавеку яго сутнасць, дзе прарок нагадвае людзям, што Бог, які стварыў сусвет, ведае таксама прыроду і сутнасць кожнага чалавека, і нават тое, што было зроблена ў потай, паўстане супраць чалавека на апошнім судзе. Сігал скарыстаў слова «сіхо» – сутнасць, у іншым сэнсе, як гутарку размову, і параіў чалавеку загадзя, пакуль ён малады і моцны, зрабіць самааналіз, ацаніць свае ўчынкі і словы, бо Бог ведае кожную гутарку, кожнае неакуратнае слово, што выйшла з вуснаў. Таму трэба працаваць над сваімі паводзінамі ў маладосці, бо ў старасці на гэта не будзе часу і моцы. Потым ён прыводзіць перафраз цытаты з Коэлет 10.1. З мёртвых мух адна, смурод і пену выклікаю ў араматным алеі, якая кажа, што маленькая дрэнная рэч можа сапсаваць нешта вялікае і каштоўнае. Хайм Сігал прыводзіць гэта ў якасці падмацавання папярэдняй ідэі, што чалавек павінен сачыць за сваімі ўчынкамі і словамі, каб неакуратна кінутае слова альбо адзін імпульсіўны ўчынак не прынеслі яго душы невыпраўную шкоду, каб не засмярдзеў араматны алей. Напрыканцы фрыза мы бачым пачатак урыўка знакамітай цытаты з Тегілім 34.13. Хто той чалавек, што прагне жыцця, сцеражы свой язык ад злога і вусны свае ад таго, каб казаць хлусню. Гэтая фраза ў будучыні стане загалоўкам кнігі вялікага равіна Ісраэля Мейра Акоэна, якая была прысвечаная законам забароны зласлоўя і стала другім імя аўтара. А за 250 год да яго гэтую фразу напісаў пад купалам магілёўскай сінагогі Хайм Сігал. Таксама кавалачкі фрыза трапілі на здымках паўднёвага і паўднёва-ўсходняга фрагментаў купала. Царыца, якую трэба ахоўваць. Калі будзеце захоўваць мае суботы, памяшканні і вежы. Немагчыма вызначыць дакладны змест гэтага надпісу альбо некалькіх надпісаў. Аднак бачна, што Хайм Сігал паведамляў на паўднёвым баку пра ролю шабата, суботы ў габрэйскім жыцці і пра тое, як важна захоўваць і выконваць запаветы адносна шабата. На падставе тых фрагментаў, што мы разабралі вышэй, можна зрабіць наступны вынік. Ніжні фрыз купала 1740 года быў падзелены на 3 секцыі. Паўночная, дзе распавядаецца аб прыстойных паводзінах і асцярожнасці з алкаголем. Заходняя, дзе распавядаецца аб шкодзе зласлоўя і тым, што варта сачыць за сваімі словамі. Паўднёвая, дзе распавядаецца аб важнасці шабата і яго законаў. Большую частку ўсходняга боку займала на вершы Арона Кодыша. Таму уласны фрыз там адсутнічаў і толькі па краям знаходзіліся пачатак паўночнага і канцоўка паўднёвага тэкстаў.
Цяпер звернемся дакладней да кампазіцыі з самого купала і з места 104 псалма, адлюстраванага ў ёй. Псалом пачынаецца словамі Тылім 104:1. «Благослови душа моя Пана, Пан Боже мой, ты величны вельмі, хараством і ззяннем апрануты». І адпаведна гэтым словам на самым версе купала быў намаляваны арол з каронай, які сімвалізуе Бога. Галава арла знаходзіцца на ўсходзе ў накірунку да Іерусаліма. Вакол арла мастак намаляваў прыгожыя кветкі і расліны і атачыў гэта ўсё арнаментам і тэкставым кальцом. Гэтае кальцо складаецца з 3 вершаў Торы, якія з'яўляюцца крыніцай алегарычнага параўнання Бога з арлом. «І я узняў вас на арліных крылах і прынёс вас да мяне» Шмот 19:4. Як арол абуджае сваё гняздо над птушанятамі сваімі парыць, распраўляе крылы свае, бярэць яго, нясець яго на сваім крыле. Двары 32:11. Самотна вадзіў яго пан і няма пры ім бажаства чужыннага. Двары 32:12. Пад выявай арла пачынаецца менавіта сам шацёр купала, што адпавядае наступнаму тэксту Тылім 104:2-3. Ахутаны святлом, нібыта вопраткай, распраўляе нябёсу, нібыта завесу шатровую, перакрывае водамі свае пакоі верхнія, а блокі ставіць сабе калясніцай, што ходзіць на крылах ветру. Гэты ўрывак адпавядае верхняму фрызу і арнаменту пад ім, які адасабляе выяву арла ад астатніх роспісаў. І каб паказаць нябёсы, што хаваюць абіталішча Бога, Хайм Сігал намаляваў воранаў і буслоў сярод арнамента верхняга фрызу. Пад самай вяршыняй пад выявай арла знаходзіўся знакаміты карагод сузор'яў, задыякальнае кола. 12 сузор'яў, адпаведна 12 сынам Якава, часта ўпрыгожвалі сцены і столі сінагог, і Магілёў не быў выключэннем. Акрамя таго, сузор'і ў габрэйскай традыцыі з'яўляюцца анёламі, пасланцамі Бога, праз якіх ён кіруе сусветам. І гэта адпавядае наступнаму ўрыўку псалма Тылім 104:4. Сваімі пасланцамі робяць ветры, яго служыцелі агонь палаючы. Служыцелі і пасланцы Бога гэта анёлы. Як анёлы знаходзяцца найбліжэй да Бога, так і сузор'і на купале халоднай сінагогі знаходзяцца побач з выявай арла. Дзякуючы здымкам этнаграфічных экспедыцый мы можам дэтальна азнаёміцца з кожным сузор'ем паасобку. Амаль усе задыякальныя малюнкі Сігала маюць аднолькавую структуру. Справа хмары, сімвал боскай прысутнасці ў ніжнім свеце. Злева задыякальны малюнак з зорамі вакол яго. І тэкставае кальцо звонку. Усе колы звязаны ў ланцуг перамычкамі з подпісамі месяцаў календара. Нісан, сакавік-красавік, гэта сузор'е ягня. У коле намаляваны рагаты баран, вакол яго змяшчаецца подпіс, які ёсць цытатай з прарока Ешаягу 40:11. «Няхай дадасць пан ёй радасці, каб ажыццявіліся словы твайго прарока, як пастух свой статак пасе, сваёй моцнай рукой збірай ягнятаў». Іяр, красавік-травень, сузор'е цяля. У коле намаляваны бык, а подпіс вакол яго базіруецца на цытаце з Тылім 51:21. «Тады жаданымі будуць табе ахвяры праведныя, мірныя і спалімыя цалкам, і ахвяры ўдзячнасці, і мучная ахвяра, змешаная з алеем». Сіван, травень-чэрвень, сузор'е блізнятаў. У коле намаляваная знакамітая містэрыя 3 зайцаў. 3 зайцы, што бягуць па колу, у кожнага 2 вуха, але ўсяго 3 вухаў на 3 зайцы. Алегарычная спасылка да бясконцага цыкла луны і бясконцага цыкла чытання Торы, якая была дадзеная з гары Хорав у гэтым месяцы. Вакол зайцаў ідзе подпіс. «Узгадай тваіх сыноў перад гарой Хорав, голас калыхае моры на месяцы, які называюць блязнятамі». Тамуз, чэрвень-ліпень, сузор'е рака. У коле намаляваны рак з подпісам вакол яго. Яны рэгулярна двойчы аб'ядноўваюць імя тваё з спрытнасцю, падобнай раку, які памнажаецца ў вадзе. Ав, ліпень-жнівень, сузор'е ільва. У коле намаляваны леў, каляровую копію якога захаваў для нас Эль Лісіцкі. Вакол яго Сігал занатаваў цытату з прарока Амоса 3:8. «Леў заручаў, хто не спужаецца, Бог сказаў, хто не будзе прарочыць». Элуль, жнівень-верасень, сузор'е нявінніцы. У коле намаляваныя 2 рогі шафараў, якія прынята дуть на працягу гэтага месяцу, каб нагадаць пра набліжэнне суднага дня, пачатка Новага года і заклікаць людзей да раскаяння. Вакол іх напісана фраза на аснове цытаты з прарока Амоса 5:2. «Уздымі, падобна шафару, голас твой, каб злітавацца ад усяго сэрца, інакш не падымецца нявінніца Ізраіля». Тышрэй, верасень-кастрычнік, сузор'е вагаў. На малюнку рука трымае вагі, на якіх узважваюцца ўчынкі ўсяго чалавецтва падчас суда
які ідзе ў гэтым месяцы першым месяцы года. Тэкст вакол гучыць наступным чынам. Выканай на дабро пажаданні сэрца майго і ўзваж гады, каб вызначыць праведнасць нібыта на вагах. Мархешван, кастрычнік-лістапад, сузор'я скарпіёна. На жаль, у мяне няма якаснай копіі здымка гэтага сузор'я, але, здаецца, Сегал намаляваў лес на прыгорку і панад ім хмару ў форме скарпіёна. Бо ў гэтым месяцы пачаўся сусветны патоп, і штогод гэты месяц з'яўляецца ў зямлі Ізраіля месяцам пачатку зімовых дажджоў. Тэкст да гэтага малюнку складаецца з двух цытат: Ірміягу 2.2 і Дварым 8.15. Узгадай нам міласць нашага юнацтва, вядзі нас за табой па пустыні, дзе змей, аспід і скарпіён. Кіслев, лістапад-снежань, сузор'я лучніка. У коле намаляваная рука з лукам, а вакол напісана цытата з прарока Єхескеля 1.28, якая апісвае ззянне славы боскай. Выглядам падобны на вясёлку, што бывае ў воблаке, у дажджлівы дзень, так выглядае ззянне вакол. Гэта і сама назва сузор'я, якую таксама можна перакласці як вясёлка, ёсць нагаданнем пра вясёлку, якая з'явілася ў небе пасля таго, як Ноах выйшаў з каўчэга пасля патопу. Тевет, сузор'я казларога. На малюнку мы бачым казла, вакол якога пазначаны тэкст парафраз з Ешаягу 11.5.6. Няхай будзе праведнасць пасам на поясе яго, а вернасць пасам на сцёгнах, і ў дзень яго тыгр ляжаць будзе разам з ягня. Шват, студзень люты, сузор'я водніка. У коле намаляваны калодзеж з вядром, і вакол яго цытата з Бамідбар 24.7. Адно з благославенняў, якое даў габрэям медіянскі прарок Білам замест праклёну. Пралецца вада з яго чарпальняў і нашчадкі яго пры водах вялікіх. Над Агагам узвысіцца яго цар і ўздымецца яго царства. Адар, люты сакавік, сузор'я рыб. Як звычайна, гэта сузор'я намаляванае ў выглядзе двух рыбаў, вакол якіх змяшчаецца наступнае благославенне. Няхай дадасць вам Бог удвая больш, не будзе панаваць над вамі злое вока, як над рыбамі, што ў водах. Адметна, што падобны стыль быў даволі распаўсюджаны ў старажытным мастацтве, адкуль, верагодна, Сегал і пазычыў ідэі для сваіх малюнкаў. Не толькі габрэйскія, але і хрысціянскія мастакі рабілі падобныя эмблемы-медальёны, дзе сярод іншага адлюстроўвалі боскую прысутнасць у выглядзе воблака. Вось, напрыклад, выявы з калекцыі эмблем старажытных і сучасных 1635 году, якую амаль дакладна паўтарыў Сегал на малюнку месяца Тышрэй. Пад выявамі сузор'яў змяшчаўся шырокі арнаментны гурт, які адасабляў задыякальнае кола ад сюжэтных малюнкаў унізе купала. Такім чынам, Хайм Сегал адлюстраваў завесу, што адасабляе духоўны свет анёлаў ад нашага мацерыяльнага свету, які намаляваны ніжэй. Ніжняя частка купала падзелена кампазіцыйна на 3 зоны. На захадзе над уваходам знаходзіўся упрыгожаны львамі і паўлінамі подпіс аўтара. На ўсходзе над Араўнакодышам была намаляваная кампазіцыя, прысвечаная Торы і яе ролі ў сусвеце. На поўначы і поўдні змяшчаліся сюжэты зямнога жыцця, што адпавядалі далейшаму тэксту 104-га псалма. Там апісана жыццё, якое існуе толькі па літасці Бога, хто дае ўсяму жывому ежу і харчаванне. Тэйлім 104.13-17. Пойш горы з верхніх пакояў сваіх, плодам справаў тваіх, зямля насычаецца. Расціш зеляніну для ската і траву для працы чалавеку, каб здабыць яму хлеб з зямлі і віно, што радуе сэрца чалавечае, алей, што аблічча прасвятляе, а хлеб сэрца чалавечае падмацняе. Насычаюцца дрэвы боскія, кедр Лівана, які ён насадзіў, дзе птушкі гняздуюцца, бусел, кіпарысы яго дом. Якраз буслоў, што гняздуюцца на кіпарысах, і намаляваў Сегал на паўднёва-заходнім фрагменце. Бусел цягне ежу для сваіх птушанят, а іншыя птушкі лётаюць наўкол. У габрэйскай традыцыі бусел заўсёды быў сімвалам пабожнага праведнага чалавека, які перамог сваю дрэнную натуру, што адлюстроўваюць змеі ў клювах буслоў. Побач з кіпарысамі намаляваная вежа на калёсах, якая, верагодна, магла быць адлюстраваннем боскай калясніцы з прароцтва Єхескеля. Цікавы гэты малюнак, аднак, зусім з іншага нечаканага боку. Вежа з аркай уваходу і вежачкі панад ёй моцна нагадваюць выгляд алейнай брамы і ратушнай вежы над ёй, менавіта ў тым ракурсе, які адкрываўся з паўночных вокнаў сінагогі, што стаяла ў нейкіх 100 метрах ад брамы. Нам ужо ніколі не даведацца на 100%, але, верагодна, Хайм Сегал занатаваў на купале кавалачак тагачаснага Магілёва. Цалкам уся кампазіцыя паўночнай і паўднёвай часткі адлюстроўвае тое, як насычаюцца істоты ніжняга свету, як атрымліваюць яны ежу ад Бога адпаведна сваёй прыродзе. Буслы ядуць змей, марскія рыбы ядуць адна адну, а іх ловяць птушкі. Ліса палюе на вавёрак,
што шукаюць арэхі. Мядзведзі лезуць на дрэва па мёд. Мёд, дарэчы, ёсць сімвалам Торы, салодкасць вывучэння якой нярэдка параўноўваюць з мёдам. Але каб пачаставацца гэтай салодкасцю, трэба добра працаваць і прыкладаць шмат высілкаў, так бы мовіць, лезці на вышыню дрэва. А Сігал між тым працягвае далей маляваць ілюстрацыю да псалма. Тэйлім 104:18 і 21. Высокія горы для горных казлоў, скалы, сховішча для даманаў. Ты цемр наводзіш і надыходзіць ноч, там кішаць усе лясныя жывёлы, маладыя львы рычаць на здабычу, просяць у Бога ежу сваю. Услед за апісаннем нябёсаў, неба, горы зямлі з іх жыхарамі, Давід пераходзіць да апісання мора з усім багаццем яго істот. Тэйлім 104:25 і 26. Гэта мора вялікае і шырокае, там кішаць без ліку жывёлы малыя разам з вялікімі. Там ходзяць караблі, гэта левіятан, створаны табой, каб забаўляцца з ім. І ўсё гэта адлюстроўвае Сігал у сваіх роспісах. Мора, марскія істоты і караблі, а некаторыя нават бачылі намёк на левіятана ў вобразе цмока, намаляванага далей пад выявай горада Вормса. Але пра гэта пазней. А пакуль што на гэтым скончаная кампазіцыя жыцця пажыральнікаў і тых, каго пажыраюць, як напісаў у сваіх успамінах пра сінагогу Эль Лісіцкі, нібыта цытуючы далейшыя словы псалма Тэйлім 104:27 і 28. Усе яны на цябе спадзяюцца, што даш ім ежу своечасова. Ты даеш ім, яны падбіраюць, адкрываеш руку тваю, насычаюцца дабром. Напрыканцы Давід прадракае згубу ўсім злачынцам і ўсхваляе Бога. Тэйлім 104:35. Згінуць грэшнікі з зямлі і злачынных не будзе болей. Благослові душа моя Бога, усхваліце Пана. Верагодна, гэты апошні верш адлюстраваны ў самай велічнай і значнай кампазіцыі ніжняй часткі роспісаў купала, што змяшчалася на ўсходзе. Да нас дайшоў здымак толькі паловы гэтай часткі столі. Але накід, зроблены ў 1920-х гадах, дапамагае часткова аднавіць недастаючы кавалак. У цэнтры, вакол наверша Арона Кодэша, была намаляваная гара Сінай, пакрытая раслінамі. Панад ёй змяшчаюцца скрыжалі запавету з скарочаным пазначэннем 10 запаветаў. Я, пан Бог твой, да не будзе ў цябе іншых багоў, не ўзгадвай імя боскае марна, помні дзень суботні, шануй бацьку твайго і маці тваю, не забі, не чыні пералюб, не скрадзі, не давай ілжывага сведчання, не прагні. Вакол скрыжалі Хайм Сігал намаляваў крылы шхіны, боскай прысутнасці, а зверху карону Торы. Паабапал скрыжалі і гары Сінай знаходзіліся два медальёны. У правым была напісана цытата з Шмот 25:20, якая апісвае выгляд каўчэга запавету, дзе захоўваліся скрыжалі, што Маше прынёс з гары Сінай. І будуць круглы з раскінутымі вверх крыламі, укрывае сваімі крыламі. У левым цытата з Шмот 31:18, дзе распавядаецца пра тое, што тэкст на каменных скрыжалях быў зроблены рукой самого Бога. Скрыжалі каменныя, на якіх напісана пальцам боскім. Далей з бакоў былі намаляваныя две калоны з каронамі, якія увасабляюць две калоны, што пабудаваў цар Шломо перад храмам у Іерусаліме. Аднак Хайм Сігал уклаў даволі стандартныя для аздаблення сінагог выявы калон дадатковы сэнс. Па-першае, самі калоны ў яго інтэрпрэтацыі адлюстроўвалі воблачны і вогненны слуп, бачную воку форму шхіны боскай прысутнасці, які быў правадыром габрэяў пасля сыходу з Егіпта і падчас усяго знаходжання ў пустыні. Удзень гэты слуп быў воблачным, а ўноч вогненным. Правая калона мела белы воблачны малюнак і подпіс унізе воблачны слуп. Левая калона мела чырвоны вогненны малюнак і подпіс унізе вогненны слуп. Колеры слупоў занатаваў на агульнай палітры купала Іссахар Рыбак, які наведваўся ў сінагогу разам з Лісіцкім у 1916 годзе. Таксама навершы калон у інтэрпрэтацыі Сігала атрымалі выгляд карон, двух іншых карон, акрамя кароны Торы. Карона над правым слупом мела подпіс «Карона святарства». Карона над левым слупом мела подпіс «Карона царства». За слупамі былі намаляваныя два дрэвы, дрэва розуму справа і дрэва жыцця злева. Дрэва розуму намаляванае ў выглядзе дрэва этрогу у адпаведнасці з мідрашом, вусным паданнем, які сярод іншых версій прапаноўвае этрог на ролю забароненага плоду. Менавіта па гэтаму Хайм Сігал намаляваў змея, што абвіўся вакол дрэва і трымае ў пашчы этрог. Подпіс збоку цытуе нам Ваікра 23:40, дзе прыводзіцца запавет браць на свята Сукот таксама і этрог сярод 4 раслін. І вазьміце сабе ў першы дзень плод цудоўнага дрэва. Этрог у гэтым урыўку названы плодам цудоўнага дрэва, што і наводзіць на думку, што ён мог быць тым самым плодам, які з'елі Адам і Хава ў Эдэнскім садзе.
Дрэва жыцця было намаляванае дастаткова проста. У якасці пладоў на ім мы бачым шышкі, сімвал марнасці. Гэта таксама адлюстраваў у колеры Эль Лісіцкі на сваёй копіі паўночна-ўсходняга фрагменту купала. Тэкст, што быў напісаны каля дрэва жыцця, занатаваны толькі на накідзе 1920-х і амаль не бачны. Таму, на жаль, немагчыма даведацца, які каментар хацеў пакінуць Хайм Сегал да гэтай выявы. Рахель Вішніцер прапаноўвае наступнае тлумачэнне. Дрэва жыцця адлюстроўвае прагнасць да матэрыяльнага, да зямнога жыцця, якое не дае пладоў у вечным жыцці духоўнага свету. То бок чалавек, які цалкам аддаецца матэрыяльнасці, не пажне ў будучым свеце сапраўдных пладоў. Дрэва розуму, наадварот, адлюстроўвае духоўнасць і розум, якія граюць нябачную роль у зямным жыцці, але даюць свае сапраўдныя цудоўныя плады ў будучым свеце. Такім чынам Сегал процістаўляе матэрыяльнасць духоўнасці, што бачым таксама і па далейшым фрагментам, паўночна-ўсходняму і паўднёва-ўсходняму. Там за пазначанымі дрэвамі былі намаляваныя два, на першы погляд, аднолькавых горада, падпісаных адпаведна: святы горад Іерусалім і Вормс. Іерусалім, як вы ўжо здагадаліся, знаходзіцца справа каля дрэва розуму, як горад святасці і найвысокага раскрыцця духоўнага патэнцыялу. Вормс, знакаміты нямецкі горад, знаходзіцца злева каля дрэва жыцця, як горад матэрыяльнасці і пагоні за часовымі асалодамі. Можа, па гэтаму пад горадам быў намаляваны цмок, які адначасова намякае на легенду пра вормскага цмока, што даў назву гораду, і на Левіятана, легендарную марскую істоту, што ўвасабляе таксама максімальную моц нашага матэрыяльнага свету. Паводле габрэйскай традыцыі, Левіятан будзе забіты тады, калі матэрыяльны свет саступіць месца духоўнаму. І тады праведнікі ў будучым свеце будуць есці мяса Левіятана як сімвал канчатковай перамогі духоўнасці над матэрыялізмам. У сваім артыкуле Рахель Вішніцер узгадвае таксама легенду пра габрэяў Вормса, якія нібыта адмовіліся вяртацца на зямлю Ізраіля і выбралі свой горад, а не Іерусалім. І за гэта былі пакараныя цяжкімі пагромамі, якія сімвалізуюць цмок. Такім чынам можна прасачыць і больш глыбокую сувязь з першымі элементамі, слупамі. Бо правы слуп на баку духоўнасці мае карону святарства, служэння Богу як найвышшую ступень духоўнасці і складаецца з воблака пазітыўнай боскай прысутнасці, якая суправаджала габрэяў у дзень, а дзень сімвалізуе будучы свет. Левы слуп, адпаведна, на баку матэрыяльнасці мае карону царства як вышшую ступень панавання над матэрыяльным жыццём і складаецца з агня, разбуральнай існасці, якая прыводзіць да святасці толькі праз знішчэнне матэрыяльнай абгорткі. Гэты слуп суправаджаў габрэяў у ноч, цемра якой сімвалізуе таксама жыццё ў нашым матэрыяльным свеце. Такім чынам Хайм Сегал стварыў неверагоднай глыбіні кампазіцыю супрацьстаўлення двух складальных частак свету, матэрыяльнай і духоўнай, вакол Арана-кодыша, які ўвасабляе сабой Тору, як цэнтральны стрыжань, што аб'ядноўвае і трымае сусвет у цэльнасці. Менавіта таму карона Торы знаходіцца вышэй за кароны царства і святарства. Усю агульную кампазіцыю завяршае аўтарскі подпіс, змешчаны на заходнім фрагменце. Ніжнюю частку заходняга фрагмента займаюць два картушы аўтара, іх трымаюць у сваіх лапах велізарныя львы, побач з якімі стаяць два паўліна. Верхні аркуш – зварот аўтара да габрэйскай грамады горада. Вось ужо шмат год, як хаджу я па землям жывых, і я выконваю свой абавязак зарабіць роспіс гэтага купала, на што далі ахвяраванні чыстыя сэрцам шаноўныя паны, кіраўнікі святой суполкі дабрачыннасці, каб ашчаслівіць многіх. І Бог, хто стварыў нябёсы, няхай уратуе нас ад усіх няшчасцяў на векі вечныя. Амен, і няхай будзе гэткай яго воля. У гэтым надпісе аўтар таксама зашифраваў год заканчэння сваёй працы. Сума лічбавых значэнняў літар, пазначаных кропкамі, раўна 500, што адпавядае 5500 габрэйскаму альбо 1740 стандартнаму году. Выклікае пытанне толькі кропка над літарай хэт, лічбавае значэнне якой раўно 8. Яна пазначаная асобна ад усіх астатніх, таму невядома, ці яна ўваходзіць у агульны лік альбо мае нейкі асобны сэнс. Верагодна, Хайм Сегал меў на ўвазе, што праца доўжылася 8 год, але гэта толькі гіпотэза. Ніжэй змяшчаецца ўласны подпіс аўтара, дзе ён пазначыў, што праца была зробленая рукамі майстра, што займаецца святым рамяством, Хайма, сына Рава, рабі Іцхака Айзека Сегала, вечная памяць праведніку, з святой абшчыны стольнага града Слуцку. Гэтым быў завершаны роспіс купала, і гэтым мы завяршаем яго апісанне і апісанне халоднай сінагогі горада Магілёва. Спадзяемся, аднак, што ў будучым усплывуць новыя дакументы і фотаздымкі, якія дапамогуць нам вырашыць шматлікія пытанні, што застаюцца пакуль невырашанымі.
kleine Lichterlach, ihr erzählt Geschichtelach, Meiselech und Azol. Ihr erzählt von Blutigkeit, Bergeschaft und Mutigkeit, Wunder von Amor, Wunder von Amor. Wenn ich seh euch schminklendig, kommt ach allem finklendig, rett an alter Träum. Id du hast gekriegt amol, Id du hast gesiegt amol. Gott, es gläubt sich kaum, Gott, es gläubt sich kaum. O ihr kleine Lichterlech, eure Geschichtelech, wegkneuf mein Pein, tief in Herz bewegte sich, und mit Tränen fragte sich, was wird jetzt sein? Was wird